Фотонагода. Фотаграфічныя сустрэчы Марыны Пацюковай. Вітаю вас. Сёння у нас незвычайны госць, фотограф, журналіст, чалавек, які займае высокую дзяржаўную пасаду ў Гародні, кіраўнік тэлерадыёкампаніі Гродна Плюс, які 40 год, амаль 40 год, кіруе фотоклубам Гродна. Сёння наш гость Александр Иосифович Ласминский. Добрый день, Александр. Добрый день. Я вельмі добра ставлюся да радыёкультуры, потому что в нашай краіне, я лічу, гэта радыё, якое нясе культуру усім, ва ўсе вёсачкі, ва ўсе гарады, ну і таксама нашай інтэлігенцыі, бо гэта есть магчымасць і пазнаёміцца друг з другом і штосьці даведацца цікавага, што ў свеце культуры адбываецца. У сувязі з такой вашай занятасцю і шмат падзей у вас у жыцці адбываецца і шмат пасад вы займаеце. Мне, конечно, цікава, улічваючы тое, чым займаецца праграма «Фотонагода», ці паспяваеце вы займацца творчасцю? Я, конечно, ведаю, што шмат кніг, але ж вот такое пытанне. Ці маеце час на творчасць, на фатаграфію? Ну, тэлебачанне, радыё сапраўды займаюць галоўны час, пэўна, штодзень, і вельмі цяжка пераключыцца на фатаграфію, таму што не хапае тых хвілін альбо гадзін у сутках, каб займацца фатаграфіяй. Што для вас фатаграфія? Дакумент рэчаіснасці, магчымасць схавацца ад непажаданых дробязяў, ці неяк інакш? Гэта кавалак жыцця фатаграфія для мяне, таму што захапіўся фатаграфіяй яшчэ ў школе. Будучы школьнікам, і ў 8 класе я пачаў адначасова і здымаць старэнькім зенітам, тады это быў апарат «Зеніт С», які на негатывы здымаў, але гэта ўжо была зеркальная камера. Ну, пэўна, бацькі так у будучыню глядзелі, купілі мне не змену, а менавіта зеркальную камеру. Ну і я зрабіў ужо першыя здымкі, якія надрукаваў і ў Гродненскай правдзе, і быў юнкорам рэспубліканскай газеты «Зорка». Вельмі ганаруся тым, што ў «Зорцы» я першы конкурс у сваім жыцці выйграў, а потым быў яшчэ міжнародны фотаконкурс у «Піянерскай правдзе», дзе я таксама выйшаў пераможцам. Ёсць дагэтуль трымаю кніжку, такой альбомчык, і яшчэ савецкіх часоў зроблены, дзе сабраны са ўсяго свету дзіцячыя фотаздымкі, і ёсць і маё фота, там брэсцкая крэпасць, герой. Ну і уражвае, да. Такая даўніна, і так да. Сур'ёзна. І гэта, пэўна, ну, было пад уплывам таго, што я пачаў пісаць штосьці і здымаць, і маім настаўнікам самым галоўным у жыцці я лічу Васілія Михайловича Пескова. Это вядомая асоба з «Камсомольскай правды», газета, потым з якой таксама мой лёс быў звязаны. 12 гадоў я там друкаваўся, працуючы адначасова на тэлебачанні. Чалавек, які, я лічу, вельмі вобразна пісаў, на жаль, яго ўжо няма, і вельмі вобразна здымаў. І вось спалучэнне яго літаратурных здольнасцяў і фотаграфічных здымкаў, якія упрыгожвалі «Камсомольскую правду», зрабіла ўплыў на школьніка Сашу Ласмінскага, які захацеў пайсці гэтымі ступенямі за Песковым. Ну, Песков — гэта велічыня, зараз я магу сказаць, это сусветная велічыня, тому што его уклад у культуру і ў газету і ўвогуле ў экалогію цяжка ацэніць, тому што это была фігура, і яго кніжкі і нарысы яшчэ доўга чытацца і уражваць усіх і мовай, і стылем, простым, дарэчы, стылем, і здымкамі. Вы для сябе падзяляеце добрую журналісцкую фатаграфію, я маю на ўвазе якасную, так, і творчыя здымкі. І да якога жанру вы адносіце свае працы? Я таксама быў у жанры журналісцкай фатаграфіі шмат гадоў, і ўсе гады, напрыклад, вучобы на журфаку я супрацоўнічаў з рэспубліканскімі газетай, нават пасля першага курса у такой дадатку да «Знамя юнасці» працаваў разыным корэспандэнтам з працай фотакарэспандэнта, і мне за тыдзень трэба было пабываць у 3
областях Беларуси. Ну, тады самолет звязывал нас усе рэгіёны. І прывесці здымкі на 4 паласы газеты, якая прысвячалася студэнтам-будаўнікам. Ну і вось тое, што тады мы рабілі, дагэтуль часцінка гонару. У вас же шмат кніг выйшла, правда? Тое, чым вы займаецеся, гэта на сённяшні дзень творчая праца, это мастацкая фатаграфія, ці это такая краязнаўчая, журналісцкая, яна ж бывае розная фатаграфія. Скажу так, што сёння можна 3 жанры любімыя мае акрэсліць, чым я займаюся. Гэта мастацкая дакументальная фатаграфія, і вось, напрыклад, наши фестывалі нацыянальных культур, дзе я выхопліваю апарат чалавека ў нацыянальным касцюме з нейкімі эмоцыямі. З аднаго боку гэта і рэпартаж, але з другого боку мы імкнемся, каб ён быў па-мастацкі аздоблены, гэты рэпартаж. Ён непаўторны, ён вельмі цікавы, ён перадае атмасферу гэтага свята. А другі жанр, які я вельмі люблю, але, на жаль, не хапае часу ім сур'ёзна займацца, гэта партрэты, жаночы партрэт. У меня шмат ёсць цікавых здымкаў, можа, некалі нават цэлую выставку зраблю. Ну і трэці жанр это пейзаж. Пейзаж і гарадскі пейзаж, і пейзаж, які здымаю з вышыні птушынага палёту. У нас ёсць мой калега Сергей Плыткевич, які мэтр у гэтым жанры у нас у краіне. Ну, а я, можа, недзе там за ім трошки сціпла. Іду, але не Плыткевич меня навучыў гэтаму жанру, а, дарэчы, дзякуючы фотоклубу Гродна, я ў свой час пазнаёміўся з вядомымі і польскімі, і літоўскімі фотомастакамі. Так вось, першыя здымкі з самалёту, які мяне ўразілі, мне паказваў і вучыў, як гэта робіцца, Антанас Суткус, старшыня Саюза фотомастакоў Літвы, і стваральнік гэтага саюза, з якім мы сябравалі і сябруем дагэтуль. А першы палёт я зрабіў у Польшчы, дзякуючы майму другому сябру Віктору Волкову, сусветна вядомому фотапейзажысту. Ён не толькі вучыў мяне з паветра здымаць, але і дэталёва разбіраў потым здымкі, што ў іх залішняе, што цікавае, а што ввогуле не патрэбна ў гэтым здымку мець. Потым я сам пачаў спрабаваць здымаць з паветра, з самалёта, дзякуючы таму, што такая аказія ў мяне бывала і ёсць, і я вельмі удзячны лёсу, што ў маім жыцці ўжо было недзе там 22-23 падарожжы з фотоапаратам на самалёце. Ну і здымкі гэтыя таксама ўжо вядомыя ў краіне. І ў нас у Мінску. Да, і ў Мінску. І на фестывалях былі. І была моя аўтарская фотовыставка персанальная «Под небом Гроднічны» у Нацыянальнай бібліятэцы Рэспублікі Беларусь на 22-м паверсе у галерэі «Панарама», якая была амаль 2 месяцы там, чым я ганаруся. Ну, а яшчэ, скажу вам шчыра, што ў архіве у мяне ёсць яшчэ некалькі тысяч здымкаў, якія чакаюць чаргі, калі я да іх дакрануся. Многія, гледзячы на мае фатаграфіі, гавораць, ну, канешне, тут фотошоп. Шчыра вам скажу, што ніякага фотошопа няма. Няма, таму што няма часу займацца фотошопам. Можа, у тым ёсць мастацтва рэпарцёра, фотамастака. Ён адразу адчувае кадр, калі ён ёсць. Калі не адчувае, а калі не адчувае, мне таксама бывае, што вось 5 хвілін лёту на самалёце, ні аднаго кадра не бачу, я просто не бачу. Ну, так калі нема. А калі ёсць, то вось, напрыклад, знакамітае маё сэрца Гродненскай землі, якое сёння, можна сказаць, стала хітом. Калі з'явіўся здымак і подпіс «Я люблю Беларусь» у газеце «Советская Беларусь», там быў матэрыял, у тым ліку і пра мяне. Праз 2 тыдні пазваніла нейкая рэкламная фірма з Мінску і кажа, ваш здымак сэрца? Я говорю, так, сэрца мой здымак, без фотошопа, без ніякого. А можете вы дать нам бигборды по всей краине, его раздрукуем? Я говорю, калі ласка, давайте договор, я вам дам здымак. Ну і пацікаўся, а колькі будзе каштаваць мой ганарар за гэта, што па ўсёй краіне. А у нас няма ганарару. Да. Ну, я говорю, няма ганарару, ну, мне шкада вас, потому что вы, пэўна, думаете, что я живу у Гродні, это некая провинция, человек не ведае, можно его подмануть.
Ну, я не даў здымкі, а фірма гэтая выкарыстала маю ідэю, і па ўсёй краіне вывешаны такія бікборды «Я люблю Беларусь» і штучна ўтворанае сэрца. А у вас оно было сапраўднае, так? Правда, спадар Ласмінскі? Мы заговорили про фінансаванне. І, канешне, это вельмі цікавае пытанне, таму што вашыя пасады, гэта, канешне, добрая рэч у такіх пытаннях. Вы кіруеце шмат год Народным фотаклубам Гродна. І ці дазваляе вам вот вашая пасада нейкім чынам выкарыстоўваць гэтае пытанне, атрымліваць фінансаванне ад дзяржавы на мерапрыемствы клуба, фотопленэры, напрыклад, ці фотафестывалю, альбо, можа, фотакнігі, ну, я не ведаю, як это у вас складаецца, і пасля фінансавання вы нам крышачку раскажыце, чым жыве сёння фотаклуб Гродна. Адразу скажу, што гэта наіўнае пытанне, таму што Ласмінскі, хто ведае мяне добра, ніколі не выкарыстоўвае сваю пасаду ў нейкіх карысных альбо асабістых мэтах. Не асабістых, ну, а што датычыць, вось чаму нас падтрымлівае горад і дае нейкія грошы, таму што мы, летапісцы горада, фотаклуб Гродна, не абыходзіць ні адно мерапрыемства, якое адбываецца ў горадзе. І мы гэта ўсё занатоўваем потым у выглядзе выставак, гэта ўсё на нашых нейкіх святах значных паказваем. І горад шануе гэтую нашу дабрачынную працу, якая занатоўвае гісторыю горада на нём, і горада унікальнага, горада з асаблівай архітэктурай, з асаблівым менталітэтам, з самымі, пэўна, незвыклымі цікавымі асобамі, якія тут жылі, і даўнымі традыцыямі. І калі ідзе нейкае мерапрыемства, ну, напрыклад, фестываль нацыянальнай культуры, мы адразу две выставкі паказалі. Адна гісторыя папярэдняга 9-го фестываля ў сенатарскай зале Нового замка, а другая выставка да юбілею 10-го фестиваля. Это на свежем поветры, на огороджи парка Желибера, 12 таких 3-метровых бигбордов, на якіх, ну, по некалькі десяткаў здымкаў, якія перадаюць атмасферу. Пачынаючы ад першого фестываля нацыянальнай культуры ў 1996 годзе. І калі пачынаўся фестываль, з Мінска прыехаў Пётр Адамович Гуд, мастацкі кіраўнік гэтага фестывалю ўсе гады. І ён падышоў да мяне, павітаўся і кажа: «Што ты нарабіў, Ласмінскі? Што ты нарабіў?» Я говорю: «А што я зрабіў? А ведаеш, што ваша выстава гэтая узарвала весь фестываль. Усе толькі ходзяць і глядзяць, як было 10 гадоў таму, амаль 20 гадоў таму, і як дынамічна развіваўся фестываль, таму што гэта бесцэнная летапіс фестывалю нацыянальнай культуры, галоўнага свята ўсіх народаў Беларусі, якія жывуць тут стагоддзямі. І, пэўна, трэба прыехаць на наш фестываль, каб у гэтым упэўніцца. Новы міністр культуры Барыс Святлоў, які ўпершыню быў на нашым фестывалі, ён тоже быў уражаны фестывалем. І ў інтэрв'ю нават паведаміў, што будзе імкнуцца дапамагчы гродніцам уключыць наш фестываль нацыянальных культур у кнігу рэкордаў Гіннеса. Ну а фестываль, яго летапіс у Народного фотоклуба Гродна. Вы вядзеце і такую цікавую міжнародную дзейнасць, і фотоклуб Гродна выстаўляецца і ў Маскве, і нават у Індыі, я чула, і ў Швецыі. Вот крышачку пра это. Ну, у свой час Юрий Васильев, чалавек, якого я вельмі шаную, адзін з стваральнікаў Народного фотоклуба Мінска, а, дарэчы, у Беларусі толькі 2 народных фотоклуба: фотоклуб Мінск, якому больш за 50 гадоў, і Народны фотоклуб Гродна, якому трошки менш на десятак, якому недзе ўжо за 40 гадоў. Але дзякуючы мінчанам ён у нас і быў утвораны. Я быў на тым першым сходзе яшчэ студэнтам, калі Евген Козёля прыехаў у Гродна і падаў у газету аб'яву, што все аматары фотамастацтва запрашаюцца на установчы сход. Будем рабіць фотоклуб свой гарадскі. Ну і вось з таго часу я яшчэ студэнтам малодшых курсаў ўжо быў у гэтым клубе, а потым і узначаліў яго, чым ганаруся, бо гэта асаблівая атмасфера, это асаблівыя людзі. Што датычыць міжнародных сувязяў, то ў свой час Юрий Васильев публічна назваў, што фотоклуб Гродна гэта беларускі пасол, які злучыў Мінск і ўсю іншую
фотабратыю Беларусі спачатку з літоўскай фатаграфіі, таму што мы ўжо амаль 40 гадоў сябруем з літоўскімі фотамастакамі, а потым і з польскімі фотамастакамі, такімі сёння таксама цесныя сувязі і ў Мінска, і ў іншых рэгіёнаў. Праз нас яны пазнаёміліся, ну а мы ганарымся тым, што і вучыліся і ў літоўцаў, і ў палякаў, і ў мінчан, і заўсёды працягваем вучыцца. Ну і сёння прадмет гонару наш тое, што мы ўжо 15 год сябруем з Масквой, і амаль 15 гадоў выставляемся ў цэнтры Масквы 2 выставкі ў годзе. Это выставкі ў дзяржаўным выставачным зале Тушына, з якім сяброўскія, можна сказаць, сямейныя адносіны. І у адказ на гэта 2 выставкі з Масквы штогод паказваем у нашай выставачнай зале. І традыцыйна напрыканцы нашай размовы пажаданні маладым фатографам. У нашым клубе ўжо шмат пакаленняў фотамастакоў, і я шчаслівы, што моладзь сёння да нас ідзе, і ні ў каго ніякіх сакрэтаў няма, таму што самае галоўнае глядзець на свет сваімі вачыма, спрабаваць па-мастацкі увасобіць тое, што іх акружае, тое, што на кожным кроку, тое, што мы не заўважаем. Паказаць ее на сваіх выставках, у здымках, ну і парадавацца таму, што майстэрства расце. Дзякуй за цікавую размову, Александр Иосифович. Нагадаю, сёння гостем рубрыкі «Фотанагода» быў Александр Иосифович Ласмінскі. Развітваемся да наступнага аўторку. Всего вам найлепшага, сябры.